Вітаю вас, шановні телеглядачі. На минулым тыдні на тэрыторыі нашай краіны былі даволі складаныя ўмовы надвор'я. Ваганне тэмператур ад мінуса да плюса, галалёдзіца, мокры снег з дажджом. І як вынік шмат аварыйных сітуацый на дарогах. Складана было і аўтамабілістам, і пешаходам. Гэтую тэму яшчэ працягнем у нашай праграме. Вельмі хутка мы даведаемся і пра тое, што нас чакае на працягу наступнага тыдня. Ну а пачынаем традыцыйна з агляду сусветных прыродных анамалій. У выніку лясных пажараў у Каліфорнію ў атмасферу трапіла каля 68 мільёнаў тонн вуглякіслага газу. Прыкладна такая ж колькасць з'яўляецца вынікам гадавога забеспячэння штата электраэнергіяй. Пра гэта паведамілі ўлады. У мінулым месяцы быў зафіксаваны самы смяротны і разбуральны пажар у Каліфорніі. Загінулі дзясяткі чалавек, 14 тысяч дамоў былі знішчаны. А па амерыканскіх Іллінойсе, Джорджыі, Аклахоме і Арканзасе пранесліся тарнада. Адзін чалавек загінуў, дзясяткі атрымалі траўмы. Вецер быў такой сілы, што перакульваў аўтамабілі і вырываў з каранямі дрэвы. Эксперты падлічваюць урон. На Кіпр абрынуўся чарговы ураган. За Пенелопай, якая гаспадарыла на востраве на мінулым тыдні, прыйшла Гея з ліўнямі, навальніцамі і градам. Ёсць ахвяры. Быў абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Затоплены падвалы і першыя паверхі дамоў, павалены дрэвы і дарожныя знакі. Ураган пашкодзіў электрычныя слупы, у выніку чаго былі зафіксаваны перабоі ў электразабеспячэнні. Гром, маланкі, ліўні і паводка як вынік. Стыхія накрыла амерыканскі Сан-Дыега. Больш за 300 чалавек былі эвакуіраваны. Сотні хатніх гаспадарак засталіся без электрычнасці. Вялікая вада затапіла каля 25 дарог у рэгіёне. Кітай сустрэў вялікі снег, адзін з 24 сезонаў традыцыйнага кітайскага календара. Сезон гэты далёка не заўсёды азначае багатыя снегапады, але ў гэтым годзе яны ёсць. Так, моцны снегапад накрыў Сіньцзяньскі аўтаномны раён на паўночным захадзе краіны. Снегапад выклікаў ДТЗ, а таксама затрымкі і адмены авіярэйсаў. А ў Японію прыйшло лета. У краіне ўсталявалася анамальная спякота. У некаторых прэфектурах тэмпература паднялася да 26 градусаў. Звычайная тэмпература для Японіі на пачатку снежня каля 10 градусаў вышэй за нуль. У той жа час сіноптыкі папярэджваюць аб магчымасці ўзнікнення смерчаў і навальніц. А зараз прапануем дакладны і падрабязны прагноз надвор'я ад Белгідрамета на заўтра. У нашых суседзяў і, зразумела, на тэрыторыі Беларусі, далей у кожным з абласных цэнтраў і ў сталіцы нашай краіны. У панядзелак 10 снежня амаль уся заходняя Еўропа будзе знаходзіцца пад уплывам цыклонаў і атмасферных франтоў, таму прагназуецца няўстойлівае надвор'е з дажджамі рознай інтэнсіўнасці і парывістым ветрам. Месцамі пройдуць ападкі ў выглядзе мокрага снегу і дажджу. Толькі на пірэнейскім паўвостраве, Брытанскіх астравах і заходняй частцы Францыі надвор'е абумовіць поле павышанага ціску. Там ападкі малаверагодныя. У Берліне заўтра плюс 5-7 цяпла, дождж. У Варшаве 3-5 вышэй за нуль, дождж. У Кіеве 2-4 са знакам плюс, без ападкаў. Вільнюс тут будзе 1-3 вышэй за нуль, мокры снег. Рыга плюс 3-5, дождж. У Таліне таксама 3-5 вышэй за нуль і дождж. У Санкт-Петербургу 0+2, мокры снег. У Маскве ад -1 да +1, без ападкаў. У панядзелак 10 снежня ў Беларусі будзе воблачна. На большай частцы тэрыторыі краіны пройдуць ападкі, мокры снег, дождж. Месцамі туман, слабы галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу ад -2 да +3 градусаў, днём будзе ад 0 да +5. Тэмпература паветра ў абласных цэнтрах. У Гродні воблачна, часам ападкі, у асноўным дождж. Слабы туман, слабы галалёд. Тэмпература паветра ноччу 0+2, днём будзе 2-4 вышэй за нуль. Брэст таксама воблачна, часам ападкі, у асноўным дождж. Слабы туман, слабы галалёд. Тэмпература паветра ноччу 1-3 са знакам плюс, днём будзе 3-5 вышэй за нуль. У Гомелі будзе воблачна. Ноччу і раніцай чакаюцца невялікія ападкі, мокры снег, дождж. Слабы туман, слабы галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 0-2, днём 0+2. Магілёў тут будзе воблачна, часам ападкі, у асноўным мокры снег. Слабы туман, слабы галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 0-2, днём 0+2.
Витебск таксама воблачна, часам ападкі, мокры снег, дождж, слабы туман, слабы галалёд. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 0–2, днём 0+2. У сталіцы нашай краіны воблачна, часам ападкі, мокры снег, дождж, слабы туман. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 1,3 вышэй за 0, днём будзе каля 0. То плюс, то мінус у дадатку з мокрым снегам і дажджом, і на вуліцах беларускіх гарадоў суцэльны каток. Няўстойлівае надвор'е на гэтым тыдні стала прычынай пераломаў і расцяжэнняў, якія жыхары краіны атрымалі падчас пешых прагулак. Між тым, сотні рыбакоў выходзяць на вадаёмы павудзіць і паспытаць добрага ўлову. Аднак пакуль беларускія рэкі і азёры не ўсюды прамерзлі, і ледзяное покрыва не гатова вытрымліваць вагу дарослага чалавека. Ахвярамі тонкага лёду сталі ўжо 2 чалавекі. Ледзяную тэму працягне Аляксандр Харавец. Асцярожна галалёд, слізкія тратуары і дарогі на пачатку тыдня сталі прычынай шматлікіх галалёдных траўмаў. У бальніцу хуткай меддапамогі Брэста звярнуліся каля 200 пацыентаў з пераломамі і вывихамі. Один травмопункт на весь город и один врач на приеме. Вот жена с 7:30 мы здесь. Сейчас 11:30. Ад галалёду не змаглі засцерагчыся жыхары сталіцы. Наплыў у траўмпункты быў не такі высокі, як у Брэсце. Усяго ж па краіне на бальнічным ложку бліжэйшыя 2 тыдні правядуць мінімум 5 сотен чалавек. Обратилось уже 10 пациентов с травмами в основном верхних конечностей. Наиболее типичный – это перелом лучевой кости в типичном месте. Это характерная травма при падении при гололедах. Ну а гэты мужчына атрымаў сур'ёзнае перахалоджванне падчас зімовай рыбалкі. Яму пашанцавала, рыбака своечасова заўважылі ратавальнікі і выцягнулі з палонкі. 71 год мужчины, 10 минут провел в воде. Вот. Достали его, отогрели, передали в скорую помощь. В общем, спасли. Серьезное переохлаждение, то есть еще бы минут 5 и упал бы в кому. Пашанцавала і 10-гадоваму хлопчыку з Драгічынскага района. Хлопец праваліўся пад лёд на возеры за паўкіламетра ад берага. Школьніка выратавалі рыбакі і перадалі медыкам. А вось 2 братоў-падлеткаў у Добружскім раёне лёд на рацэ не вытрымаў. Яны пайшлі пад ваду. Адзін хлапчук змог выбрацца і кінуўся зваць дарослых на дапамогу. Пакуль падышла падмога, 14-гадовага хлапчука хуткім цячэннем ракі занесла пад лёд. Выратаваць яго не ўдалося. 7 сантиметров – гэта мінімальная таўшчыня лёду, якая здольная вытрымаць дарослага чалавека. Аднак пакуль на вадаёмах Мінскай вобласці далёка не ўсюды трываласць зімовага покрыва перавышае бяспечную адзнаку. У бліжэйшыя дні лёд не памацнее, так як сіноптыкі перадаюць пацяпленне. Помогите! Помогите, люди! Вось так звычайна і трапляюць рыбакі пад лёд, нягледзячы на вопыт, узрост і вагу. Халодная вада імгненна сковвае цела, і чалавек упадае ў паніку. Максімум 15 хвілін і ўжо нічым не дапамагчы. Олег Ковальчук у ролі тапельца бывае мінімум 3 разы за халодны сезон, і кожны раз яго выратоўваюць. Аднак гэта вучэнні, таму хэпі-энд тут прапісаны па сцэнарыі. Сам жа заўзяты аматар зімовай рыбалкі прызнаецца, з вудачкай на лёд выходзіць толькі пасля таго, як таўшчыня покрыва на вадаёмах перавышае 10 сантиметров. Не нужно паниковать, потому что паника до добра не доводит. Если бур рядом есть, то есть бур ложишь плашмя, как-то ломаешь лед до берега. Ну, если есть рядом люди, то нужно звать, конечно, помощь, если уже не удается. Потому что в такой воде минута-две все замерзает, тело начинает неметь, ты ни руками, ни ногами не подвигаешь. Аднак нават такія сумныя гісторыі не пужаюць самых заўзятых аматараў зімовай рыбалкі. Не боитесь выходить на лед? Я? Да. Я уже на море все прочесал. Пакуль жа ратавальнікі, супрацоўнікі асвода могуць толькі папярэдзіць аб небяспецы і нагадаць рыбакам, што дома іх чакаюць сем'і. Всех рыбаков, их семьи, жены и дети хотят видеть прежде всего живыми и здоровыми. Поэтому каждый рыбак об этом должен подумать прежде всего, когда он выходит на лед. Также напоминаем родителям, что водоемы – это не место для игр детей. Па афіцыйнай статыстыцы з надыходам маразоў у Беларусі ўжо 2 ахвяры тонкага лёду. Выратавальнікі спадзяюцца, што гэтыя сумныя лічбы застануцца канчатковымі. Аднак для гэтага патрэбна прытрымлівацца элементарных правілаў бяспекі.
14 снежня ў народным календары Навум. Казалі, прыйшоў Навум, зімовы вецер падзьмуў. А яшчэ прыкмячалі месяц у чырвоным крузе да снега, калі зоркі здаюцца вельмі бліскучымі да холаду. А якія яшчэ прысвяткі будуць адзначацца на наступным тыдні і на якія прыкметы варта звярнуць увагу? Гэта нам падкажа народны каляндар. 12 снежня парамон. Аглядалі палеткі, ці многа снега на іх. І можна было пачуць не той снег, што мяце, а той, што з неба ідзе. Зіма без снега не будзе хлеба. Захаваліся на гэты дзень і шматлікія прыкметы пра надвор'е. Калі на парамона снег, зайграе мяцеліца аж да Міколы зімовага, да 19 снежня. Калі ўначы на небе зорачкі яркія, бліскучыя, чакай маразоў. Калі яны цьмяныя, цёплае надвор'е ўсталюецца. 13 снежня андросы. Раней лічылася, што калі ў гэты дзень пойдзе снег і не расстане, то праляжыць ён яшчэ 110 дзён. Таксама другі раз хадзілі слухаць ваду ў калодзежы, і вынік звяралі з тым, што дало назіранне 9 снежня. Ціхая вада, добрая зіма, шумная, да марозаў і завірух. У Еўропе пачаўся ацяпляльны сезон. На жаль, штогод менавіта на гэты перыяд прыходзіцца пік забруджвання паветра ў шэрагу еўрапейскіх краін. У пачатку снежня навукоўцы агучылі лічбы. Забруджванне паветра на парадак перавышае норму ў Сафіі, Сараева, Скоп'і і ў Катавіцы. Задыхаюцца тысячы жыхароў Польшчы, Босніі, Герцагавіны, Македоніі і Балгарыі. Паветра ў Македоніі самае забруджанае ў Еўропе. З-за аўтамабіляў і пячнога ацяплення канцэнтрацыя шкодных рэчываў у паветры ў 10 разоў перавышае дапушчальныя ўзроўні. Зараз урад Македоніі задаўся амбіцыйнай мэтай – удвая палепшыць якасць паветра ў бліжэйшыя 2 гады. Ці варта разлічваць на гэта ў расказе Аляксандры Пінчук. Забруджванне паветра кожны год забівае 7 мільёнаў чалавек на нашай планеце. 9 з 10 жыхароў зямлі дыхаюць паветрам, забруджаным выхлапамі аўтамабільнага транспарту, шкоднымі выкідамі прамысловасці і сельскай гаспадаркі, смеццем заводаў. Бруднае паветра стварае праблемы для людзей, якія пакутуюць на розныя рэспіраторныя захворванні. Адно з самых забруджаных у свеце і самае забруджанае паветра ў Еўропе – македонскае. Паветра ў Скоп'е з'яўляецца адным з самых забруджаных у Еўропе. Датчыкі паказалі канцэнтрацыю зважных часцінак ПМ10 у паветры ў аб'ёме 0,02 міліграма на кубічны метр пры дапушчальнай норме 5 тысячных. Цэнтралізаванае газавае ацяпленне ў Македоніі практычна адсутнічае. Па дадзеных Інстытута грамадскага здароўя рэспублікі праблемы з экалогіяй з'яўляюцца прычынай звыш за 1000 смярцей у год. Міністэрства аховы здароўя Македоніі кожную зіму рэкамендуе грамадзянам устрымацца ад выкарыстання аўтамабіляў без крайняй неабходнасці і пазбягаць пры абаграванні памяшканняў іншых матэрыялаў, акрамя дроў і вугалю. Дапамагчы Македоніі вырашыць праблему забруджвання паветра абяцае Брусэль. У дзясятку самых забруджаных еўрапейскіх гарадоў увайшлі таксама румынскі Бухарэст, сталіца ўкраіны Кіеў, польскі Кракаў, балгарскі Плоўдзіў, албанская Тырана, італьянскі Турын і сталіца Боснії і Герцагавіны Сараева. Я б адмяніў рух машын па Сараеве. Няхай аўтамабілі з няцотнымі нумарамі, як гэта было раней, не мелі б права выехаць у горад па няцотных днях. Тое ж самае для машын з цотнымі нумарамі. Нам трэба пайсці на гэта, каб выратаваць свае жыцці. Гэта не толькі мая прапанова. Я кажу ад імя ўсіх пенсіянераў Сараева, якія ў снежні адчуваюць сябе вельмі дрэнна. З пачаткам ацяпляльнага сезона зноў пачала задыхацца і Сафія. Пры гэтым у мінулы вікенд у некаторых раёнах сталіцы Балгарыі узровень забруджанасці паветра быў перавышаны ў 25 разоў. У апошні час умовы надвор'я ў Сафіі былі надзвычай неспрыяльнымі для насельніцтва. Штодзень панаваў туман, трымалася высокая вільготнасць. З-за гэтага цвёрдыя часціцы марудна пакідалі атмасферу. Яны доўга заставаліся ў паветры, што павышала ўзровень яго забруджвання. Вугальныя электрастанцыі Польшчы ўваходзяць у спіс самых брудных прадпрыемстваў Еўропы, адказных за самыя вялікія выкіды вуглякіслага газу ў атмасферу. Еўрапейскае агенцтва па навакольным асяроддзі сцвярджае, што па ўсёй Польшчы ахвярамі забруджвання паветра штогод становяцца каля 50 000 чалавек.
Ратаваць грамадзян улады краіны збіраюцца за кошт усталявання высокіх веж для ачысткі паветра. А зараз прапануем даведацца, якім чакаецца надвор'е ў нашай краіне да канца наступнага тыдня, з аўторка па нядзелю ўключна. У аўторак 11 снежня воблачна, днём з праясненнямі. Ноччу і раніцай на большай частцы тэрыторыі краіны, а таксама днём месцамі пройдуць кароткачасовыя ападкі. У асноўным у выглядзе мокрага снегу. У асобных раёнах чакаецца туман. На дарогах галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу складзе ад -3 да +2 градусаў, днём будзе ад -2 да +3. У сераду 12 снежня воблачна, ноччу з праясненнямі. Ноччу месцамі пройдзе кароткачасовы снег. Днём на большай частцы тэрыторыі краіны прагназуецца снег, мокры снег, слабая мяцеліца. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 0–5, днём будзе ад -3 да +2 градусаў. У чацвер 13 снежня у многіх раёнах краіны чакаецца снег, мокры снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра на працягу сутак складзе ад -4 градусаў марозу да 1 градуса цяпла. У пятніцу 14 снежня на значнай частцы тэрыторыі краіны пройдзе кароткачасовы снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра на працягу сутак складзе 0–6. У суботу і нядзелю 15 і 16 снежня месцамі па краіне пройдзе кароткачасовы снег. На асобных участках дарог галалёдзіца. Тэмпература паветра ноччу 3–9 марозу, днём будзе 0–7. Вось такая сінаптычная сітуацыя прагназуецца на наступным тыдні. Перад тым, як развітацца, я нагадаю, што ў нашай праграме вы маеце магчымасць атрымліваць самую апошнюю і самую дакладную інфармацыю пра надвор'е. З намі лёгка будаваць свае планы. І ўсё, што вы запланавалі, абавязкова здзейсніцца. Гэта была праграма «Навіны надвор'я». І я, Святлана Панкратова. Да сустрэчы на наступным тыдні.